Ось ми прослухали виступ Павла, я лічу нашого героя, бо він тут про себе шмат не розказував, тільки про справи. Але я нагадаю, що Павел одразу, коли прийшов полк Калиновського, він був кулеметчиком, тягав той велизарний кулемет, ось, удільничав у операціях, вельми складаних, трапив під обстріл танків, по їх, по 2 чоловік, без перепинку стріляли танки. Ну і попали. Тільки не в чоловіка, а побач. І він був контужений, у нього була велика рана. От, і сябра його, який був, він тут зараз у Штатах. Ось. Так що ці хлопці побачили дихання смерті. Павел мне розказував, коли взорвався снаряд з танка над ним, то гарячим віддало повітрям, і враження було таке, ну все, вот это конець. Але дякую Богу, це не конець, Павел у строю, і я думаю, ще покаже москалям, де реки зимують. Тепер перейдемо до ситуації, яка у світі, у Білорусі і у нас з вами. Павел вельми докладно сказав, ми це все самі бачимо, що вельми інтенсивно міняється ситуація і з війною, і з політикою. Коли коротко, уже давно йде Третя Сусвітня війна. Гаряча війна, центр її знаходиться на Україні. Увесь світ зараз робить певні перестановки. Усі зав'язані на цю проблему. Індія, Китай, Північна Корея, Штати, Сполучені Штати Америки, Європа. Усі тусуються на конт того, як себе поводять у цій ситуації. Те саме було, коли почалася Друга Сусвітня війна. Гарячий фронт був у Совєтському Союзі, але увесь світ був задействований. Були різні концепції, різні питання, асоціації, допомога і так далі. Сьогодні ми маємо те саме. Це я кажу для того, щоб розуміти, наскільки небезпечна ця ситуація, наскільки вона крохка, тому що зараз існує ядерна зброя. І ось ця ситуація, яка утворилася, вона хутко і динамічно розвивається на фронті. Павел означав, навіть те, що було год тому, воно вже застаріло. Вельми хутко розвивається, і ось у цьому сенсі треба сказати, що розвивається все хутко і в політиці. Те, що було ще 5 років тому, 10 років тому, ті розкладки, ті політична боротьба, що дотичить Білорусі, зараз перемінилося. Зараз у політиці так само повинна бути нова оцінка і нове діяння, заходячи з того, що є. Так от про фронт я казати не буду, Павел достатково добре розказав, як це все змінилося зараз. Хоча я шмат знаю так само інформацію, я тройчі був в Україні, і в Бахмут їздив, і те, що було тоді в Бахмуті, зараз ніякого порівняння. Ось. Ну і говорив з хлопцями, які приїжджали з-під Харкова, з фронту, всі живі вернулися. Я, скажімо, їм задавав питання, як рятуватися від дрона. І знаєте, що вони мені сказали? Неможливо. Коли на відкритій місцевості тебе зауважив дрон, ти не жилець. Ось це здарилося праз год уже. Ще год тому такого не було. І все це розвивається. І тому
патрэбна новая тактыка, новы падход. Это у вайсковай справе. Што адбылося ў нас у палітыцы? Зараз у нас адбываецца на Беларусі, калі коротка сказаць, паслядоўная, метадычная, прадуманая, сістэмнае вынішчэнне беларускай нацыі. Это вынішчэнне адбываецца гібридным методом. Потому что акрамя вот этой, что идет Третья Сусветная война, она еще идет гибридная. А в гибридной войне главную роль отыгрывает разведка, спецслужбы. Европа насычена этим. Фактично володують у значній ступені інформацією, подкупами певних елітарних громадських і політичних структур. І тое, що ми обвинувачуємо у значній ступені там європейських політиків, що вони нічого не розуміють, нічого роблять не так, гэта адгалосак гібридної війни. Ми недооцениваем в політиці гэтую силу. Хотя зараз вядома, і Європа признала, і Штаты, що тая система пропаганды, якая створена в Росії, такой не было от початку свету. Это самая могутная система по воздействию на почуття людей. Ни Европа, ни Штаты ничего не супротивопоставили и не смогут супротивопоставить. Это колоссальная сила, и она уплывае вельмі моцна, асабліва на расійскае грамадства. І яна была весь час такой. А зараз гэта асабліва трэба ўлічваць. Так вот, гібридная вайна. Яна ідзе ва ўсім свеце, яна ідзе ў Афрыцы рознымі метадамі. Расія працуе адным метадам, так сказать, там іх ёсць пэўная сіла, новазбройная, там посылаюць свае самалёты, там не стараюцца залезці сваёй прапагандай, то ў Сірыю, там туды. Китайцы делают другим способом экономичным, але гэта ідзе вайна зараз па ўсім свеце. У Беларусі адбываецца гібридная вайна з канца сярэдзіны 90-х гадоў, калі Лукашенко быў прыведзены да ўлады і стаў выконваць палітыку Расіі. І вы ўсе ведаеце, як закрываліся беларускія школы, як знішчалася беларуская мова, як знішчалася заканадаўства. Не буду рассказывать, але зараз мы дошли до такого стану, что полное володание ситуацией у Беларуси с боку России. Через Лукашенко, через свои спецслужбы, через гэтую лукашистскую администрацию практично вынищенные белорусские школы, вынищенная громадянская супольнасць, больше 2500 организаций знішчена. Практично мы гэтага не маем. Вынішчаны беларускі палітычны клас. Нацыя засталася без палітычнага класу. І гэта працягваецца далей. Гэта трэба ўлічваць. Далей, што адбылося ў апошні час? Нацыянальную дзяржаву ствараюць нацыянальна сведомыя палітыкі. Национальную державу створяют националисты. Эта история подтверждает в середине 19 стагоддзя, калі пачалі гэтыя дзяржавы стварацца. І вось у Беларусі так адбылося ў пачатку 20 стагоддзя, 18 год, была створана дзяржава Беларуская Народная Рэспубліка. Потым ведаеце гісторыю, што было далей. І ў 91 годзе таксама беларускія нацыянальна сведомыя сілы утварылі Рэспубліку Беларусь. Канстытуцыю, дэкларацыю, адпаведную палітыку. Мушу вам сказаць, просто нагадаць, што сітуацыя была такая, з 200 гадоў, пачынаючы з да нават раней, чым з 18 стагоддзя. Мы былі найвялікшая дзяржава ў Еўропе, Вялікае княства Літоўскае, паміж двума марамі. Вот гэтая дзяржава трымала
у бяспецы заходнюю Еўропу. Бо галоўная сіла, якая пагражала, яна ішла з усходу. І ад Арды, і ад пазней Расіі, і ад Турэччыны. У выніку атрымалася так, што Вялікае княства, штрыхом проста кажу, было знішчана высілкамі Заходняй Еўропы і высілкамі Расіі. Это факт. І ўся палітыка праводзілася такім чынам, каб знішчыць гэтае Вялікае княства, нават успамін аб яго. Можа, для некаторым пакажацца дзіўным, але гэтая палітыка працягваецца па сённяшні дзень. У канцы 90-х гадоў мушу сказаць, што тады Еўропа была супраць незалежнасці Украіны і незалежнасці Беларусі. Усе да аднаго выказаліся супраць, усе падтрымлівалі Гарбачова. Але тады быў агульны рух нацыянальны, мы іх не слухалі, мы здабылі незалежнасць. У канцы 90-х гадоў была накіравана місія ад АБСЕ, яе узначальваў разведчык Ганс Георгік. І тады пастаўлена была задача знішчыць Беларускі народны фронт, нацыянальную сілу, якая трымала нацыянальную дзяржаву. І далучыць яе да Расіі. Это было сказано открыто и финансовалось с двух боков, с КГБ и из Европы. Просто я нагадываю тое, што ўсім вядома, таму што гэтая палітыка сягае ў сённяшні дзень. І тады, калі быў разбіты Народны фронт, сіламі, перш за ўсё, ГБ, Еўропы, перш за ўсё Нямецчыны і Масквы, была утворена новая апозіцыя, якая называлася апозіцыя. І вось гэтая новая апозіцыя, яна атрымлівала фінансаванне з Еўропы і скрыта з Расіі. Это ўсё то, што вядома. І вось гэтая новая апозіцыя, яна ставіла пытанне дэмакратыі, супрацоўніцтва з дэмакратычнай Расіяй, але не ставіла пытанне нацыянальнае, нацыянальнай культуры, нацыянальнае існавання, існавання нацыі. Гэта пытанне было адсунута. І гэтая апозіцыя, створаная ў 2000 годзе, яна была фактычна проксі еўрапейскай палітыкі. Чаму я пра гэта нагадываю? Таму што на працягу гэтых гадоў, это ад 2000 года до 2015 года, дзейнічала гэтая апозіцыя, якая мела свае сродкі матэрыяльныя, свае сродкі масавай інфармацыі, і яна супрацьстаўляла сябе рэжыму Лукашэнкі і была, ще раз паўтору, проксі заходняй палітыкі. У выніку нацыянальныя сілы, это Народны фронт, это кансерватыўная партія, яны былі сунуты на маргінез. Хаця асноўная нацыянальная палітыка, ідэі, практыка палітычная, мемарыяльная, гэта ўсё канцэнтравалася ў гэтым фронце, які астаўся, у гэтай партыі, але гэта не выходзіла на паверхню інфармацыі. Это істотны момент на сённяшні дзень. Таму што такі час, ён не мог доўжыцца ўвесь час. Расія працавала у сваім накірунку. Быў прысланы такі Бабіч, памятаеце, разведчык, які быў паслом, які ствараў тут рэзідэнцыі і падрыхтоўваў тую палітыку, якую мы фактычна маем на сённяшні дзень. Ён падрыхтоўваў расійскую апозіцыю. Вот тая позиция, повторяю, якая была национальным вызвольным рухом Народный фронт, это национальная позиция. Это за национальную державу, за державную мову, за развитие национальной культуры, истории.
Вось гэтая апазіцыя, якая была створана рускай разведкай пры падтрымцы Еўропы, яна супраць Лукашэнкі, яна супраць рэжыму Лукашэнкі, каб захапіць уладу, так? Але гэта апазіцыя ставіць задачу ўзаемадзеяння з Расіяй. Пра нацыянальнае не гаворыцца, а калі гаворыцца толькі ў адмоўным плане. Самы істотны момант, які трэба нам зразумець, што пачынаючы з 15-16 года гэтая палітыка набывае, так сказаць, відавочныя рэчы. Былі знойдзены адпаведныя людзі, скажем, дырэктар Белгазпромбанка быў такі, ён выведзены быў у інфармацыйнае поле. Вось, і до 20-го года мы атрымалі з'яву, да якой многія былі не гатовыя. Быў моцны падрыхтаваны рух супраць рэжыма Лукашэнкі за дэмакратыю, былі зменены лозунгі: замест «Жыве Беларусь, стоп таракан», замест «Пагоні тапак», такой здзек. Вось, і гэты рух, ён быў інспіраваны з боку расійскай разведкі, з боку Расіі. Тыя людзі, якія былі на вяршыні гэтага руху, гаварылі адкрыта, што Беларусь будзе задаволена, калі мы злучымся з Расіяй, што кожныя беларусы будуць гэтым задаволены. Гэта ўсё зафіксавана. Я чаму пра гэта ізноў нагадваю, это вядомыя рэчы, бо пасля 20-го года сітуацыя змянілася такім чынам, што гэты рух прарасійская пазіцыя, якая ставіла задачу змяніць Лукашэнку, падрыхтаваць базу для нападу на Украіну і для анексіі Беларусі, гэты рух не дасягнуў сваёй мэты, таму што народная беларуская салідарнасць перапалохала расейцаў. Беларусы выйшлі пад чырвона-белым сцягам. І ў 20-м годзе вось гэты рух, падрыхтаваны «Газпромам», падрыхтаваны расейцамі, увесь аказаўся ў апазіцыі. Ён увесь аказаўся за мяжой. Больш таго, ён не проста аказаўся за мяжой, іх вывезлі, ім далі сродкі, ім далі $1000, і вывозіў іх палкоўнік Паўлічэнка. Вось гэты момент для нас вельмі істотны, таму што калі праектаваць на будучыню, вот ідзе барацьба, значыць, так, Лукашэнку рэжым этой апазіцыі это не ўспрымае. Але перспектыва только вместе с Россией. Таму што генетыка гэтай палітыкі, яна цягнецца адтуль. І беларускія нацыянальныя сілы у 20-м стагоддзі, у 20-м годзе, прабачце, практычна зыходзяць з палітычнай арэны. Усе партыі забаронены, партыі няма ў Беларусі, у тым ліку нашая партыя. За мяжой апынулася толькі праруская пазіцыя. Это вот это, Тихановская, так сказать, вот это. І Захад гэтую пазіцыю падтрымлівае як для ажыццяўлення сваёй палітыкі, тую, пра якую я казаў у пачатку. Гэтая палітыка ўтвараецца такім чынам, што выкарыстоўваюцца санкцыі, яны больш жорсткія, чым для Расіі. І гэтыя санкцыі, яны знішчаюць дзяржаву. Для Лукашэнкі яны мала што значыць. Рэжым у любым выпадку не ўпадзе, няма ў гісторыі такіх выпадкаў, каб санкцыі знішчылі рэжым. І вось гэтая апазіцыя, так званая, яна гэта ўсё падтрымлівае. Таму яна выконвае такую ролю такой проксі для заходняй палітыкі з перспектывай на будучыню, якая праектуецца як пэўнае супрацоўніцтва з Расіяй.
Бачыце, чаму ідзе такая вайна? Чаму практычна няма істотнай дапамогі ўкраіне? Чаму такая палітыка праводзіцца? Таму што яна вельмі падобная на тую палітыку, якая была ў другой сусветнай вайне таксама. Але гэта трэба разумець. Бо мы апынуліся ў цяжкім стане, бо калі ў нас няма палітычнага класа нацыянальнага, калі няма нацыянальна-вызвольнага руху, няма нацыянальнай сілы палітычнай, то мы не маем перспектывы. Тыя сілы, допустим, уявіць, што на плячах вот этой проксі заязджае туды еўрапейская дэмакратыя, это кончыцца тым, што мы страцім незалежнасць, страцім усе нацыянальныя, як кажуць, магчымасці, атрыбуты, і Расія правядзе сваю палітыку, прывядуць сваіх людзей на пасады ўлады ў Беларусі і правядуць тое, што хацелі зрабіць у 2020 годзе. Я хацеў бы асабліва это падкрэсліць. Як гэтаму супрацьстаяць? Тым больш, што ўсе сродкі масавай інфармацыі на баку гэтай так званай апазіцыі. Падтрымка Еўропы. І для гэтага трэба гэтыя сілы было б стварыць за мяжой, бо у Беларусі, задушана ўсё. Трэба рэальна ацэньваць абстаноўку. Рэжым зрабіў вельмі вялікую работу па знішчэнні нацыі, практычна знішчаны ўсе палітычныя сілы. Грамадства знаходзіцца ў такім стане, што не можа падняць галавы. І у гэтай сітуацыі абавязкова трэба, каб былі нацыянальныя сілы, якія змагаліся б за беларускую незалежнасць, за будучыню беларускай нацыі. У 2020 годзе я пра гэта пісаў, я бачыў эту сітуацыю, таму што простыя людзі, яны не ўспрымаюць гэтых рэчаў, ім это складана. Яны бачаць, што вось тут ёсць людзі, бабарыкі ўсе, яны там супраць Лукашэнкі, Лукашэнка ўсім залез, як кажуць, за скуру, яны это падтрымліваюць. Не разумеючы, што ў выніку мы апынуліся не толькі ў разбітого карыта, проста нас бы не было. Дык вось у 2020 годзе мы стварылі беларускі нацыянальны сакратарыят. Это вядомыя палітыкі, дэпутаты незалежнасці, это 7 асоб. І гэта аснова, якая павінна за сабой пацягнуць той рух, які быў у 90-х годах. У 2016 годзе гэтыя людзі стварылі праграму новай Беларусі. Вось эта праграма, створаная спецыялістамі, мы тут абмяркоўвалі, это вельмі важны дакумент. Калі хто з вас чытаў, то это зразумее. Нічого падобнага з 15 года ніхто не напісаў і не напіша. Таму што не напіша, таму што яно ім не патрэбна. Но гэта напісана. Это сапраўды глыбока распрацаваны дакумент новай Беларусі, якая будзе пасля знішчэння рэжыму. Гэта трэба было зрабіць. Як мы это рабілі? Мы працавалі цэлы год над гэтым. Сустракаліся ў Беластоку, з'язджаліся са Штатаў, з Нью-Йорка, з Канады, з Вільні, з Варшавы і з Менска. Многія тут пад псеўданімамі. І працавалі над этой праграмай. Над такімі сур'ёзнымі рэчамі не можна працаваць праз інтэрнэт. Трэба збірацца, каб бачыць вочы адзін аднаго, каб гаварыць. Павінны быць сацыяльны кантакт. Вось гэта было зроблена. Гэта ёсць. Потым мы бачылі, што пачынаецца генацыд, гібридны генацыд, вынішчэнне нацыі. І рэпрэсіі пачаліся. Тысячы людзей у турмы кідаюць кожны дзень на працягу 5 гадоў. Вы это ўсё ведаеце. Мы это ўсё бачылі. Таму мы дамовіліся і зрабілі аб'яву у друку сваім
Тут всяка агентура, хихикали там і все такое. Але у випадку раптоўных падзей, раптоўного абвалу рэжыму, што будзе адбывацца, калі нічога няма? Што? Я скажу, что будет. Не гавары, бо ўсе ведаюць, што будзе. Нам будзе канцы. Будуць альбо рускія генералы, альбо яшчэ там што-небудзь. Элементарна, павінна быць сіла, павінны быць кулак. Таму мы аб'явілі так, што ў выпадку, мы это не скрываем, у выпадку, калі адбываецца раптоўны завал рэжыма, ён мог бы быць, малаверагодна, але мог быць. Мы усе едзем на Беларусь, мы абапіраемся на пэўныя сілы, якія там ёсць, і мы ставім задачу стварыць нацыянальны камітэт і браць уладу ў свае рукі. Гэта магчыма на працягу вельмі кароткага часу, максімум 3 дні, калі абвальваецца нейкі рэжым, бо далей все, далей пройгрыш. Гэта ўсё было сказано. Другое. У 22-м годзе мы стварылі рух, нацыянальна-вызвольны рух «Вольная Беларусь». У аснове вось гэты нацыянальны сакратарыят, гэтыя людзі, дэпутаты незалежнасці, якія ўзяліся за гэтае стварэнне. Такі рух ёсць. Ён створаны за мяжой. Людзі з Канады, ёсць людзі з Злучаных Штатаў, з Вільні, з Беларусі, з Польшчы, Швецыі. Гэты рух налічвае фактычна на ўсім свеце вот такіх людзей, якія падтрымліваюць гэтую праграму. Рух «Вольная Беларусь» пабудаваны по принципу палітычнай партыі. Хотя это свободный рух, это нема там таких строгих рэгулаў, але які галоўны прынцып палітычнай партыі, галоўны прынцып дэмакратыі? Павінна быць ідэі, прынцыпы, якія аб'ядноўваюць пэўнае кола людзей. Вось па гэтых прынцыпах аб'ядноўваецца палітычная партыя. Ёсць метод разбурення гэтай ідэі. Это метод спецслужбы, метод КГБ. Калі вы чуеце, давайте все демократические силы объединимся. Значит, 100%. Это говорят альбо люди, якія не разумеюць і паўтараюць. Это лозунг КГБ. Потому что не могут объединяться розныя партии с рознымі программами. Это не бывает. А для того, каб зрабіць некую коалицию и загнать туды тыя организации, якія на диаметрально других противоположных позициях находятся, и развалить усё. Это элементарный способ. Притым, вядома, не только для КГБ, это ён выкарыстоўваўся ў 30-е гады, яшчэ нават полякамі ў Заходняй Беларусі. Так вот, наша задача была стварыць такі нацыянальны рух, які не меў бы агентуры, не меў бы без непатрэбных супярэчнасцяў, і таму мы стварылі палітычныя прынцыпы, это 16 пунктаў, па якіх людзі могуць удзельнічаць у гэтым нацыянальным руху. Могуць людзі падтрымліваць яго асацыятыўна, па аднаму чалавеку, ўсё, але ў саму арганізацыю могуць увайсці толькі тыя людзі, якія падтрымліваюць гэтыя палітычныя прынцыпы. Што это азначае? Яны проста могуць быць на соймах, могуць выбіраць управу. І ўсё. Адзіная функцыя, якая павінна быць. Я вам зачытаю гэтыя пункты, таму што калі была ўтворана «Вольная Беларусь», то былі вынікі. Я вам зачитаю, бо для нас это важно у гэтай ситуации, якая у нас зараз утварылася. Значит, першы пункт, які быў пазначаны, это дзяржаўная незалежнасць Беларусі. Падтрымліваем, все, мы разом. А калі мы думаем, что не обязательно можно вместе с Россией, калі ласка, это ваши справы. Вот, вы супроць Лукашэнкі, вельмі добра. Але вы не будете выбирать
наши органы, нашу управу. Мы не супраць вас, просто вы сюда не подходите. Другое. Державность белорусской мовы. Ну как же, вот все по-русски говорят, может и 2 языка быть, а может и больше. Ну, вы можете так думать, Леваска, но мы стоим на позиции державности белорусской мовы. Вы падтрымліваеце, тыя, хто падтрымліваюць, тыя з намі. І мы добра ведаем, што не можа быць нацыі перспектывы беларускай, калі будзе рускі язык. Это будзе канец беларускай мовы. Это мы ведаем, для чого это робіцца. І як потым робіцца тая палітыка па вынішчэнню. Это вядома, не трэба тлумачыць, таму мы проста гаворым тэзіс. Дзяржаўнасць беларускай мовы. Наступна. Вольное демократичное громадство. Ну, это ясно. Империалистичная Россия – ворог белорусской нации и погроза для існавання незалежной, свободной, демократичной Беларуси. Питання, як чий Крым? Россия ворог ці не? Ну, братский народ, ну мы же тоже, вот у нас история вместе. Хорошо, вы можете так думать. Але мы, национально-вызвольный рух, стоим на позиции, что Россия является нашим натуральным ворогом існавання нашей нации. Калі мы гэта падтрымліваем, мы за гэта змагаемся. Далей. Вяртанне законной Конституции 1994 года. Ну и так далее. Цудоўна разумеется, вот гэтыя проксі, про якія я говорил, яны не хочуць, каб вярталася эта Конституция. Яны свае там пишут. А чому это робяць? Потому что в Конституции 1994 года, якую значной ступені ствараў Народный фронт, записано чорным по белому «Дзяржаўнасць беларускай мовы». Вот это головное. И что это головное, я приведу вам еще такие аргументы. Недавно, пару месяцев тому, идут же постоянные перемовы поміж Америкой и Путиным, Трампом и Путиным. Путин выклал свои позиции, на основе яких хотел бы заключить мир с Украиной. Якая головная позиция там была у Путина? Может, не все читали это? Русский язык. В Украине повинен быть русский язык. Ну и далее русская православная церковь, РПЦ и так далее. Вот это головная позиция, дзеля чаго Россия воюе з усім светом. Там, где русский язык, там Россия. Неважно, чи там этнічныя расейцы, чи не, неважно. Там, где гучыць российская мова. Это дае ее магчымасць для оккупации, для войны. И тому, калі люди, ну, просто им здаецца, что, ну, тут мова, ну, может быть так, может, так, ничего подобного. Для России это головная политика, это головная задача. Некалі у 16-17 стагоддзі, калі яны нападали на Великое княжество, які быў іх лозунг галоўны? Яны ішлі ратовать православие. Под видом, что тут вот что-то православие нехорошо делают. А на самой справе ничего подобного не было. Вот теперь головная Россия там, где русский язык. Тому это важнейший пункт. И для нас, и для украинцев, для всех. Это наиважнейшее. Потому что мы находимся тут, ну вот люди просто, якія приехали. Треба заховать свою идентичность и свою мову. Это тая вот основа, якая даст магчымасць палітыкам абаперціся на гэтую массу людей, абаперціся ў сваёй палітыцы. Калі гэтага не будзе, калі будет какая разница, значит ничего не будет. Это элементарная рэчы. И Вольная Беларусь об этом говорит. Тезис галоўны. Як нема у нас не школ, но есть семья. У семьи дети повинны говорить по-белорусски. У других народов так. Это галоўнейшае пытанне. И мы захоўваем свою идентичность. Калі дети будут ведать, что они белорусы, что у нас есть история, что у нас есть культура, что у нас есть литература, и они белорусы, все это мы. Это магчымасць адрадзіць нашу нацию. З гэтага пачыналася. У 19 стагоддзі вынішчылі нашу эліту маскоўцы.
90% былі сяляне. Школы былі рускія. І гэтыя 90% гэтыя сяляне, яны не ведалі, хто яны такія. Ім задавалі пытанне, яны кажуць, мы тутэйшыя. Яны не зналі, хто яны такія, гаварылі па-беларуску. І вот беларускія нацыянальныя сілы пачыналі з таго, што такое мова, што гэта беларускае, што трэба любіць, што трэба ведаць і так далей. І Францішак Багушевіч напісаў: «Шануйце мову нашу беларускую, каб не ўмёрлі». З элементарных рэчаў. Людзі, якія прыехалі адтуль, у Варшаве 70 000 беларусаў. Не все, но большиня, они говорят по-русски, но они супраць Лукашенко. Ну, какая разница? А вот разница будет такая, что Лукашенко 30 годов, а когда он будет за 100 годов жить, то он будет весь час жить. Вот какая разница, оказывается. Тому это важнейшее питание для нашей незалежности, для нашей будущей и для нашей идентификации. Не треба быть политиками, просто треба быть белорусами. Все, это наша основа. Вот гэта тут написано. І далей. Ну, вяртанне беларускага бел-чырвона-беласцяга, пагоня, выборы Верховнай Рады. Вот першае склікання там таксама. Перагляд і адмена рэжымнага заканадаўства, якое было прынята падчас кіравання Лукашэнкі, якое супярэчыць Канстытуцыі Рэспублікі, і так далей. Выхад з усіх антынародных, антынацыянальных дамоваў і саюзаў з Расіяй і з іншымі краінамі, падпісанымі Лукашенко. Ну, ведаеце, і мытны саюз, і все, што гэта створана, і гэта ўсё ідзе на вынішчэнне нашай эканомікі і нацыі. Это все прадумана, зроблена, але гэта мы все вычысцім. Далей. Новая рэгіянальная сістэма бяспекі на падставе Балта-Чорнаморскай асацыяцыі супрацоўніцтва. Супрацоўніцтва з Злучанымі Штатамі, это вельмі важна, з НАТО. І пункт 13, вельмі важны, які павінен быць асновай нашага існавання сённяшняго. Добраахвотная падтрымка Украіны ў вайне супраць расійскай агрэсіі. Развіццё палітычных і эканамічных добрасуседскіх адносінаў з Украінай пасля перамогі над расійскім агрэсарам. Выбудаванне асноваў дзеля далейшага, так сказать, існавання. На сённяшні дзень для ўсіх беларусаў і для палітыкаў гэта ёсць галоўнейшае пытанне. Таму што, калі расейцы захопяць Украіну, допустим, не дай Бог, это им не удастся, але допустим, гэта знішчэнне будзе нашай незалежнасці, гэта будзе пагроза Еўропе. Я думаю, таксама страціць незалежнасць і Прыбалтыка, думаю, і Польшча. Не трэба недооценивать Россию. Не трэба недооценивать. Вы читаете всю пропаганду, что там все уже рушится, развалится, ничего подобного. Осторожно. 80% российского громадства Путина лічаць героем нации. Все его подтрымліваюць. Право не у Путине, як это хорошие русские супраць Путина змагаюцца, справа у самих российцев. Это подрыхтована, это зроблена такая масса, якая ідзе спокойно мясом на смерть. І гэтага Захад не разумее. І так было весь час. Немцы Другой сусветной войны Касилевску и пихали, сзаду стояли заградотряды НКВД, и их пихали в атаку, и они шли, российцы. Немцы косили с кулеметов массы, сотни, тысячи трупов, и некоторые немцы вар'яцелі, они не могли это зразуметь. Потом застались успоминами, по чым шли в атаку, что там они шли по трупах, и они чвякали под ногами. Так вот, Захад это не разумее. Они не разумеют, что это такое. И тому не треба недооценивать. И треба разуметь, чему Путин стоит, чекал он на все, и он стоит задачу, и он повинен воевать. И ни до чего этой перемовы не приведут. И он поставил задачу, его падтрымлівае все громадство, он будет идти до апошняга, а коли будет апошняе, будет великая небяспека, потому что у них есть атомная бомба. Не треба недооценивать этого ворога. Это страшный ворог.
Еўропа гэтага не разумее. Да Польшчы прыляцелі там 19 этих дронаў, паднялі авіяцыю, F-16 дронаў. Вот. 3 дроны збілі. І такі гераізм, такая мы так адзінства, яны так все показалі. І ні да аднаго не прыйшло в галаву, że oni byli bezradni, po polsku mówią, oni byli беззапаможні. Перед гэтымі 19 дронами. Яны на сённяшні дзень этого не разумеюць. Еўропа этого не разумее. Зусім не тая вайна ўжо. І што вы будете F-16 супроць этих дронаў выпускаць? Так вот, самае важнае, вот гэтае пытанне. Усімі сіламі трэба падтрымліваць украінцаў. Падтрымліваць Украіну. Бо што б там ні было, працуе прапаганда на Украіне супраць Беларусі. Адкрыйце інтэрнэт, знойдзеце шмат зневагаў там супраць беларусаў, гэта там такія, па-украінску напісана ўсё. Мы спецыяльна гэта, ну, як кажуць, абгаварывалі. І я пісаў не раз і ў Фейсбуку, не рэагуйце на гэтыя пытанні. Гэта працуе агентура альбо дурныя людзі. Ні ў якім разе не можна гэта. Ідзе вайна, і яны выкарыстоўваюць супраць нас. Наша задача сутыкнуць украінцаў, беларусаў, іхная задача, уцягнуць у вайну і гэтак далей. Усімі сіламі трэба падтрымліваць, каб Украіна перамагла. У гэтым будучыня Еўропы і будучыня Беларусі. Трэба гэта рабіць. І вольная Беларусь, адразу як была створана, яна вельмі інтэнсіўна, мы гэтым заняліся. Мы збіралі грошы, аўтамабілі. Нават у 23-м годзе мы купілі велізарны дрон, ну цяпер наврад ці да $6000. Вось. Тады яшчэ было это невядома, патрэбна, не патрэбна, но мы это рабілі. Вось. І такім чынам падтрымка матэрыяльная неабходная. Падтрымка нашего полка Каліноўскага, падтрымка палітычная, ідэйная украінцаў. Што б там не здарылася, як бы не працавала прапаганда, ніколі не можна паддавацца і рабіць нейкія крытычныя заўвагі з боку на украінцаў. Мы гэта сустракаемся, мы гэта разумеем. Гэта вельмі важна, таму што ідзе гібридная вайна і любымі спосабамі хочуць сутыкнуць Беларусь і украінцаў. Дзякуй Богу, пакуль што беларусы на вышыні застаюцца. Вось, і мы стараемся зараз усімі сіламі не звяртаць увагі на гэтую прапагандную дзейнасць. Шмат ёсць пытанняў, можна гаварыць, мы разумеем, якія цяжкасці на Украіне, з карупцыяй, зусім, але это іхныя ўнутраныя пытанні. Наша задача дапамагаць Украіне, каб яна перамагла. Тады будзе перамога наша. Вот. Што тут у апошні час здарылася? Вот Павел гаварыў, што стала меней добраахвотнікаў, што людзі стаміліся. Гэта ўсё ёсць. Але ёсць і другі момант. Вельмі цяжка з Беларусі пераехаць на Украіну. Цяжкасці ўзніклі ў краінах суседзяў. І гэта агульная палітыка. Праблемы ўзніклі. А непасрэдна праз мяжу беларускую, ну, это не кожны можа, кажуць, прорвацца. А вот ранейшыя каналы, яны сталі вельмі складанымі. У нас створана група, арганізацыя, якая рабіла дроны і перасылала украінцам. Цяпер мы гэту трошкі справу вымушаны былі, но не то што прыпыніць, а неяк, як кажуць, адвесці ў бок. І зноў тыя ж самыя цяжкасці, як это не дзіўна. Але гэтыя цяжкасці паявіліся. Это ізноў жа ідзе сусветная вайна, ідзе гібридная вайна. Расійская агентура, не можна это недооценивать. Польша насычана этой расійскай агентурай. Калі вы сочыце, што адбываецца ў гэтых усіх НАУ, ватушкі, усё это, вы ж паглядзіце. Адкрыта агентура працуе, адкрыта крадзе грошы, сказаць, паехалі і гэтак далей.
ніхто не хаваецца. Ёсць легальная агентура, якая мае свае пазыўныя, ўсе это ведаюць. І на Украіне тое сама. Ну, я ўжо казаў пра таго ж Кісельова, скажу. Дзе яго ад КГБ генерал Ржакоў надрукаваў? Нічого падобнага. Все ведаюць, што это агент. Ён працуе. Ён займаецца прапагандай. Таму сітуацыя такая, што я на гэтым спыняюся асабліва, што б там не стала у любой сітуацыі. Мы павінны краіну падтрымліваць, дапамагаць. Як бы не было, скажем, прыклад, можа, прывяду, скажем, ваш там бацька ці што там, ён, як кажуць, п'яніца там ці што, вы яго будзеце падтрымліваць, ён ваш. І Украіна – гэта тая сітуацыя, якую мы павінны падтрымліваць усе. Это вельмі важна. Больш таго, мы абмяркоўвалі пытання у вольнай Беларусі. Я гэта адкрыта пісаў на польскай мове у інтэрнэце, што калі Пуцін, калі яго зграя нападзе на Польшчу, то мы, беларуская эміграцыя, будзем ваяваць за Польшчу супраць Расіі. Это сказано, бо гэта так. А калі сапраўды гэта здарыцца, а што мы будзем рабіць? Уцякаць у Францыю? Мы не будзем это рабіць. Хаця мы ведаем, што маса людзей уцячэ ў Францыю. З Нямецчыны тым больш. Мы это ведаем, таму што ёсць даследаванні. У гэтых краінах даследуюць, кажуць, сацыяльную сістэму. Гэта трэба заранёў сказаць, што ёсць што. І вось мы у вольнай Беларусі гэтую справу абмяркоўваем, мы гэта бачым, як можа это развівацца, і мы стаім на такіх пазіцыях. Абараняць сваю нацыю, абараняць тых краіны, якія далі нам прытулак, якія будуць таксама падвергнуты агрэсіі Расіі. У гэтым наша пазіцыя. Не трэба ніякіх, як кажуць, эківокаў рабіць, а ставіць гэтае пытанне дакладна. Мы гэта ставім. Я больш падрабязна пра гэта сказаў, пра вольную Беларусь, таму што у нас ёсць, ва ўсіх беларусаў у нас ёсць вялікі недахоп. Мы не маем свайго нацыянальнага друку. У нас няма масавага нацыянальнага друку. І той друк, які ёсць нават на беларускай мове, ён у аснове сваёй, ён, пэўнай ступені праводзіць такую інфармацыю, якая нам альбо шкодная, альбо невыгадная. Не ўсю, але такое ёсць. Нацыянальны друк, нацыянальныя СМІ – гэта той друк, тыя сродкі масавай інфармацыі, якія падтрымліваюцца нацыянальнымі сіламі, будзем так сказаць, нацыянальнымі грашыма. У гісторыі барацьбы нацыянальнай, любых, і ў тыку беларускай, гэта падтрымлівала нацыянальная буржуазія. Возьмем наш пачатак 20-го стагоддзя. Хто падтрымліваў нашу Ніву? Магдалена Радзівіл, магнатка з велізарнымі сродкамі. І яшчэ некалькі Скірмунд. Не было ніякіх другіх, ніякая Расія, ніякая Польшча, ніхто. Толькі дзеля таго, што свае багатыя людзі, яны праникнутыя былі нацыянальнай ідэі, яны дапамагалі нацыянальнаму руху. Хто дапамагае нашым сродкам масавай інфармацыі за мяжой? А тут шмат багатых людзей выехала, і айцішнікаў. Я вам скажу, ніхто. Ніхто. Радыё Свабода было, цяпер это партал інтэрнэтны. Сродкі амерыканскія. Амерыка дае сродкі, дзякуй, вельмі добра, таму што падтрымліваецца мова, падтрымліваецца культура, але праводзіцца тая палітыка, якая патрэбна пэўным колам амерыканскім. Мы это бачым. І ёсць рэчы, якія, непажадана казаць, яны не гаворацца. Хартыя, сродкі дае Еўразвяз, вядома, нават бюджэт, які даецца. Што яны пішуць? Яны пішуць бамбаваць Мазырскі нафтаперагонны завод, бамбаваць Беларусь. Абсолютно правакацыйныя рэчы. Санкцыі ўзмацняць. А паглядзіце,
зараз уже 19 там список санкций, паглядзіце ранейшыя, там нават туалетная папера ўнесена. Все, і лекарствы. Супраць каго санкцыі вы робіце? Вот что у нас еще? Ну все, Еврорада еще есть. Так само, это не наши сродки. Не кажу про не нашу ниву. Яна на беларускай мове, яна дае інфармацыі цікавай па культуры, па ўсё. Але ў палітычным сэнсе гэта зусім, як кажуць, не тая газета. Сродкі, якія ідуць на не нашу ниву, падтрымліваюцца. Мы это добра ведаем. Это комитет дзяржбяспекі праз падстаўныя фігуры. Это все вядома. І таким чынам мы, вот, эміграцыя наша, і тыя арганізацыі, якія ёсць, мы не маем свайго нацыянальнага друку, масавага. Бо трэба масавы, трэба сродкі, іх няма. Значыць, вот у гэтай сітуацыі трэба думаць, што нам рабіць. Бо мы павінны перамагчы. Задача ставится на перамогу, а не только захаваць свою сведомость и захаваць свои силы. То, что мы пропонуем, это стварэнне суполак нацыянальных, суполак вольнай Беларусі за мяжой. На тых вот позициях, на якія я агучу. Бо людей шмат, сотні тысяч выехала. Гэта вельмі істотна, гэта магчыма. Гэта не будзе масава, але людзі такія ёсць. І гэта трэба рабіць. Гэта трэба рабіць. Калі не будзем рабіць, значыць нас не будзе. Што ў Беларусі? У Беларусі, улічаючы сітуацыю, якая стварылася, наша канцэпцыя такая, што людзі павінны ствараць суполкі па 2-3 чалавекі. І ланцуговая рэакцыя, ланцуговая сувязь павінна. Это значыць, што чалавек, які мае сувязь з левым, і з правым, левы і правы між сабой не кантактуюць. Толькі цераз гэта. Гэта выпрабавана намі ў 60-х годах, калі мы змагаліся з камунізмам і фактычна падрыхтавалі Народны фронт, у 60-х годах ён быў ужо закладзены. Так вот, мы гэтую сувязь выкарыстоўвалі. Не было ні аднаго правала. Гэта не магло туды залезці ніяк. Таму што не было арганізацыі, не было некалькіх, не было 3 чалавек, якія адзін аднаго ведалі і нешта рабілі. Толькі 2 было. І гэта дало эфект. І даволі вялікі. У 60-х годах это даволі вялікі. Быў добры рух, добрая аснова. Адтуль усё пашло. Вот усе тыя людзі, якія стваралі Народны фронт, а гэта ўзрост 40-50 гадоў. Это люди, якія выраслі ў 60-х годах вот на этой основе. Таму, паўтараю, гэта вельмі важна. Гэта я гавару людзям, што вы это самі ўсё разумееце. Тут трэба гаварыць тым людзям, якіх тут няма. Вот. Але калі вы гэта чуеце, то вы будете з імі кантактаваць. Трэба ратаваць. Трэба тут сваю мову, сваю культуру. Ёсць вялікія магчымасці у нас тут. Вот. Дык вот, на Беларусі такая сітуацыя, што ёсць такія суполкі. Мы маем вельмі мала інфармацыі, таму што сувязь, якая ёсць, вельмі небяспечна, каб яе не даведаліся пра яе. Вельмі зараз стала цяжка, але яно ёсць, і мы ведаем агульную сітуацыю ў Беларусі. Ведаем. Не трэба думаць, што ўсё задушана і ўсё канцы, нічого падобнага. Нават тыя дваровыя арганізацыі, тыя чаты, яны існуюць. Тыя людзі, мы спатыкаліся з такімі людзьмі, яны кажуць, па Мінску ўсё, што было, ёсць. Мы, як кажуць, некай дзейнасці не праводзім, но мы адзін аднаго знаем, мы чакаем. Гэта ёсць. Потым рэжым, і Лукашэнкі, і другія рэжымы, яны не ведаюць нейкіх элементарных рэчаў. Калі вельмі душыцца нейкі рух, нейкія ідэі, людзей кідаюць у турмы, нешта гаворыцца, пішацца подвая, гнюснае, абляпаюць Каліноўскага, там усіх думаюць, што тут ужо всіх затопчуць пад асфальт. Не разумеюць адной рэчы, што такая вот прапаганда, дзікая, антынацыянальная, яна працуе на нацыю, таму што на непрыняцці зла людзі аб'ядноўваюцца супраць этого зла. Вот этот эффект ёсць зараз у Беларусі. Ён ёсць. З тымі людзьмі, прыходзіцца нам спатыкацца, яны
маюць магчымасць прыехаць у Варшаву, я заўсёды задаю такое пытанне. Вы едзеце па Беларусі, гаворыце з людзьмі, як людзі настроены, што гавораць у тралейбусах, што это, да нічого не гавораць, просто маўчаць. Вот. Але калі маўчаць, значит, яны ж нешта думаюць. Вот. Таму такая сітуацыя, што не ўдасца ім, хоць яны затапталі шмат, што нічога не ўдасца знішчыць. Як толькі гэта ўсё абваліцца, і калі будзе хоць невялікая нацыянальная група, яна ёсць, усё адродзіцца, усё пойдзе так, як было. Усё адродзіцца. Нават тыя людзі, якім там усё роўна ім іхная хата з краю, яны ў палітыцы не ўдзельнічаюць, яны как бы з Расіяй хорошо. Як толькі появіцца перамены, як толькі появіцца эта сіла, яны будуць падтрымліваць беларусаў. 90-е гады ўсё паказалі. Таму я гэта гавару, што бо у грамадстве зараз у нашым апатыя ў пэўным сэнсе, некая нявер'е, нешта, што ўсё валіцца. Не трэба так думаць. Тая сітуацыя, якая зараз ёсць, так, яна цяжкая, так, яны душаць ўсё, што, но гэта не можна задушыць. Таму што людзі, кажу, на непрыняцце гэтага зла, яны кансалідуюцца, толькі не могуць зараз выступіць. Але гэтая кансалідацыя адбываецца. Вось гэты момент вельмі важны для нашага разумення. Вельмі важны. Гісторыя 90-х гадоў паказала таксама. Здаецца, пры камуністах ўсё было задушана. Усё. Усё, появілася Рэспубліка Беларусь. І ў першы год, а тут, напэўна, ёсць людзі, якія памятаюць, што адбылося? 70% школ беларускіх у Менску. Адразу ніхто, усе былі за. Ніхто ж не супраціўляўся. Душу, ёсць Рэспубліка Беларусь, так трэба, каб і школа была беларуская. Ёсць каштоўнасць у нашых беларусаў. Ён гаворыць па-расейску, яго вывучылі так, ён прыстасаваўся, ён усё, але ён лічыць, што ён беларус. І мы не говорим по-беларуску, но язык-то наш беларускі. Ну гэта ж разумеюць людзі. Это вельмі важна. Это вельмі важна. Як толькі адбываюцца перамены, адразу адбываецца тое, што ў 90-х годах. Это адзін момант. І другі. Наша пазіцыя, моя асабістая пазіцыя. Беларусы, вот наш рух нацыянальны, мы павінны дзейнічаць, абараняць усіх беларусаў. Бо усім беларусам пагроза іхнаму існаванню. Гэты рэжым і гэтая палітыка асабліва не адрознівае, хто за Расію, хто супраць Расіі. Спачатку знішчаюць тых, хто супраць Расіі, а потым знішчаць тых, хто за. Это расійская палітыка. Калі пастаўлена задача знішчыць Украіну, Путін же адкрыта казаў, што нет такого языка, нет такой нацыі. Всіх знішчыць. Ён што это дзеля прыгожага слоўца казаў? Што яны робяць цяпер? Што яны бамбуюць? Гарады. Не военные аб'екты. Таму вось гэта, трэба элементарна разумець, што ўсе беларусы не трэба развіваць прапагандысцкую эту ідэю, якія гэтыя ціхановскія все там гавораць, што там лукашысты, там ябацкі, ўсё. Гэта беларусы. Это наш народ таксама. Так, ён цяпер падтрымлівае Лукашэнку, яны пад гэтым, но гэта наш этнос, это наши людзі. І паглядзіце, што адбываецца. Не хачу тут шмат расказаць, каб не нашкодзіць. Але паглядзіце, як гэтыя беларусы, ёсць некія рэчы, як яны адгукаюцца на беларускае. Вот гэтыя лукашысты, са слязамі на вачах. Ёсць патрыятызм у гэтых людзей, пад нават зялёным гэтым сцягам у іх ёсць свой патрыятызм. І гэта элементарна зменіцца, таму што дынамічнай сілай асноўнай павінна быць нацыянальная сіла. Бо калі пачаць ненавідзець тых беларусаў, іх не прымаць, якія там Лукашэнку падтрымліваюць, значыць, гэта прывядзе да таго, што проста мы акажемся, кажуць, у геце. Так вот, тыя беларусы, якія пад рэжымам,
якія працуюць у іхных установах, усё, это не значыць, што гэта іхная ідэалогія падтрымліваць гэты рэжым. Паверце, і я думаю, вы тут маладзейшыя, это будзе на вашых вачах. Як толькі абваліцца рэжым, гэтыя людзі, якія ў структуры бюракратычнай працуюць Лукашэнкі, ніхто яго падтрымліваць не будзе. Ніхто за яго жывот класці не будзе. Мы гэта павінны разумець, каб яны не бачылі ворагаў у нас. Мы павінны беларусаў падтрымліваць іхную сведомасць, іхную нацыянальнасць, іхную этнічнасць. І шмат ёсць прыкладаў у свеце, як гэта адбываецца. Найбольш яскравы прыклад – гэта габрэі. Найбольш яскравейшы прыклад. Габрэя падтрымлівае, таму што яны знаходзяцца ў такой сітуацыі, калі іх мільёнамі вынішчалі ў газавых печах, калі іх ганялі з адной краіны ў другую, калі ім рабілі рысы аседласці. І гэта нацыя вытрымала это ўсё і выпрацавала такія адносіны, што мы адзін аднаго павінны падтрымліваць. Інакш наш не будзе. У некай падобнай сітуацыі знаходзімся мы. Вы ж паглядзіце, што адбываецца з нашай гісторыі і што адбываецца зараз. Таму сродкі нашай абароны павінны быць кансалідуючыя, што ўся наша нацыя, не толькі тыя, якія супраць Лукашэнкі, але ўся наша нацыя знаходзіцца ў бядзе, ёй пагражае ўсім небяспека. І таму за ўсю нашу нацыю мы павінны быць у адказе. Гэта наша пазіцыя, пазіцыя вольнай Беларусі. Я думаю, што калі мае некія думкі тут сталі зразумелыя, вы будзеце кантактаваць з гэтымі людзьмі, бо зараз тыя, што прыехалі, былі простыя людзі, яны там на дэманстрацыі хадзілі, это не палітыкі, іх выгналі, ім тут праблема прыстасавацца, яны гавораць па-руску, яны не разумеюць каштоўнасці, это нашыя беларусы. Трэба працаваць сярод іх. Ёсць яшчэ другі момент, што гэтыя людзі, шмат такіх пайшло ў старыя беларускія арганізацыі, і яны проста іх захлынулі, скажем, у Канадзе я бачыў сітуацыю зусім дрэнную, таму што там і рускія, там уже і па-рускі говорят, там уже ўсё, там няма ўжо нацыянальнай арганізацыі. Ёсць выхад таксама. Ёсць пэўныя тэзісы, на якіх ствараецца нацыянальная арганізацыя, ставіцца задача і павінна гэта стварацца. Бо там, дзе ўжо, як кажуць, зайшоў зусім чужы элемент, там усё развальваецца. Гэта не катастрофа. Я думаю, у Канадзе будзе тое, пра што я кажу, таму што там ёсць здаровыя сілы, усё гэта будзе зроблена. Дзякуй Богу, у нас яшчэ такога, я мяркую, няма. У нашым базе ўсё, але майце на ўвазе, што паявіліся новыя людзі, іх шмат. Яны не разумеюць элементарных рэчаў у палітыцы, яны думаюць, што можна так неяк там выступаць. Таму гэты момент важны для нас. І паўтараю, што сітуацыя, якая зараз разгортваецца, яна можа змяніцца, я згодны з Віктарам, у любы час. Яна не ёсць стабільная. І мы бачым, якую актыўную палітыку праводзіць Трамп. Я мушу сказаць, што гэта вялікі прэзідэнт. Гэта вялікі прэзідэнт, які падняў пытанне барацьбы з сусветным злом. Потым яго тут прапаганда, што ён там эксцэнтрык, што нешта не так сказаў, не тую шапку надзеў, это ўсё глупасці. Глядзіце па выніках, якія вынікі яго палітыкі. Ён сапраўды, там, дзе ён праводзіць мірную палітыку. Сапраўды ён з Расіяй яшчэ праблема, таму што Расія нікому не панятна. Але рэшта там будзе ўсё. Таму у гэтай сітуацыі, конечно, могуць быць хуткія змены, перамены нечаканыя. Мы это бачым, як паводзяць сябе нестабільна Кітай, Індыя. Мы бачым, што з Іранам. Мы бачым эту сітуацыю, якая пацвярджае нестабільнасць
міжнароднага становішча. І ў гэтай сітуацыі можа адбыцца нечаканая падзея. Гэтыя падзеі не павінны нас расстаць у расплох. Мы для сябе, хоць нас не шмат, нічога. У Верховным Савеце нас было 8%. Нічога. Ваявалі супраць камуністаў, перамаглі, і незалежнасць здабылі. Колькасцю не вызначаецца сіла. Сила вызначаецца мазгамі, арганізацыяй і праўдай, і смеласцю. Калі гэта ёсць, то мы павінны быць гатовы. Вось, калі здаряцца нейкія перамены, мы павінны быць там. І такія людзі ёсць, яны будуць там. Вось, і вялікае спадзяванне у нас ёсць на полк Каліноўскага таксама. Гэта хлопцы, якія знаюць цану жыццю і цану смерці. Вось, і гэтыя людзі, як кажуць, нідзе не дзенуцца. Больш таго, гэта мы надрукуем, але сітуацыя будзе такая. Кожны ваяр, беларус, які ваяваў на Ўкраіне, у вольнай Беларусі, ён будзе забяспечаны персанальнай пенсіяй дзяржавы. І той, хто загінуў, ягоныя бацькі, дзеці атрымаюць адпаведную пенсію, адпаведную суму грошай. Скажем, за загінулого амерыканца там 250 тысяч даюць. І мы можам, на гэта пойдзем, створым фонды, ўсё, але гэтых людзей мы падтрымаем. Таму што яны вот з усей нашай 10-мільённай масы, яны пашлі на смерць, каб дапамагаць Украіне і самім сабе. Што б там не было, там розныя там меркаванні, але факты, які ёсць. Той думае, там, што лукашыст, той там это. Но факт гаворыць аб чым, ён пайшоў ваяваць. Ён жа ўзяў зброю, ён жа гатоў памерці. Вот гэта элементарныя рэчы, і гэтым людзям усім будзе, і іхным дзецям, іхным бацькам загінулым будзе дзяржаўная кампенсацыя. Яны павінны гэта ведаць, і гэта будзе надрукована. Зараз проста мы не хочам шмат, кажуць, дражніць усей, але гэта будзе абавязкова. Больш таго, нічога не схаваецца з таго, што рабілі дрэнныя сілы супраць беларусаў. У парламенце, які будзе выбраны, будзе створана камісія па расследаванню антыбеларускай дзейнасці. Ніхто жартаваць не будзе з гэтым, таму што зараз мы апынуліся вот гэтыя гады ў такой сітуацыі, што нас могуць знішчыць. І трэба рабіць вывады. А вывады тады, калі зло не будзе пакаранае, яно стане нормай і яно паўторыцца. Так вот, зло, мы на гэтым стаім, і ёсць людзі, якія гатовы дараваць чужую боль. А сваю не даруе, а чужую гатовы. Так вот, чужой няма болі, гэта наша боль. І гэта не будзе даравана. Я ўпэўнены ў гэтым, што гэта не будзе даравана. І гэта вельмі важна для асэнсавання будучыні, для асэнсавання, чаму Лукашенка, я вам скажу, я быў сведкам, многія тут планы нейкія гаварылі, не хачу казаць раней, ліквідаваць Лукашенку. Не можна гэта рабіць. Не можна. У Гаазе яму няма чаго рабіць. Гаага – это зусім другое. Яны не ведаюць нашых праблем. Суд павінен быць у Беларусі, бо гэты суд важны для нацыі. Ён павінен быць публічным, павінна быць абарона, ўсё павінна быць. І людзі павінны ўбачыць, што адбылося з нацыяй за гэтыя 30 гадоў, што было зроблена. Павінен быць вопыт увайсці, як кажуць, у мазгі і ў школьныя падручнікі, каб больш гэтага не паўтарылася. І таму суд павінен быць беларускі і публічны. На гэтым мы стаім. Вот. І паўтараю, што моя задача выступу паказаць, што нягледзячы на ўсе цяжкасці, якія ўзнікаюць, на то, што тысячы людзей у турмах хапаюць, усё, нічога, Беларусь не знішчальная. Вот. І тут ёсць вялікая патэнцыяльная сіла, яна не выкарыстаная. Мы можам это выкарыстаць. І там ёсць сіла. І я яшчэ думаю, што, гледзячы на свой малады ўзрост, я яшчэ да гэтага дажыву, вот, і ўбачу вольную Беларусь, такую, про якую мы марым.
І всі ми з вами ще зберемося там і поспіваємо, ми вийдемо щільними радами. Живе Білорусь! Живе!